Прыпынак палац спорту «Виктория». Паважаныя пасажыры, наш тралейбус рухаецца па маршруту нумар 3. Наступны прыпынак Савушкін прадукт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Савушкін прадукт. Наступны прыпынак гандлёвы цэнтр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак гандлёвы цэнтр «Усход». Наступны прыпынак партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак партызанскі праспект. Наступны прыпынак тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Богданчука. Наступны прыпынак завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак завод. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак зялёная. Наступны прыпынак мопра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак мопра. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак праспект Машэрава. Наступны прыпынак цэнтральны універмаг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак цэнтральны універмаг. Наступны прыпынак Карла Маркса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Карла Маркса. Наступны прыпынак гімназія нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак гімназія нумар 1. Наступны прыпынак Прамбудбанк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Прамбудбанк. Наступны прыпынак Аўтавакзал. Паважаныя пасажыры, падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Аўтавакзал. Паважаныя пасажыры, падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.